Прывітанне. 29 лістапада амбасадар Беларусі ў Расіі Уладзімір Семашка заявіў, што прэзідэнты Беларусі і Расіі працуюць над стварэннем адзінага парламенту, які аддасць наверх кіруючыя функцыі з абавязковым іх выкананнем. Соцсеткі выбухнулі шквалам абурэння. Хтосьці ўжо збіраецца валіць з краіны, хтосьці заклікае вастрыць косы. Павел Северынец назначыў на 7 снежня пратэсную акцыю ў 12:00 на Кастрычніцкай плошчы. Чаму менавіта 7 снежня? Таму што на 8 снежня назначана падпісанне Пуціным і Лукашэнкай дарожнай карты аб інтэграцыі з Расіяй. Што прынясе нам гэта інтэграцыя ў выпадку, калі яна будзе ажыццяўлена? Беларускія прадпрыемствы, зямля і рэсурсы будуць скрадзеныя расійскімі алігархамі. Што не было дакрадзена Лукашэнкам, будзе сцягнута, прададзена і выведзена ў афшоры. Кадыраўскія і ФСБшныя галаварэзы стануць гаспадарамі на нашай зямлі. На нас прыйдзе расійская рэчаіснасць, галеча, поўнае абясцэньванне чалавечага жыцця, жыццё пад санкцыямі і статус краіны-ізгоя. Як 100 год таму ў расійскай імперыі беларусы ўжо не будуць лічыцца самастойным народам, а нашая мова будзе названая іспорчаным рускім языком. Паколькі ўся праца над пагадненнямі ідзе за закрытымі дзвярмі, мы не можам ведаць, сапраўды ідзе праца над гэтым пагадненнем, ці гэта чарговая адмазка, ляпнутая Семашкай, каб супакоіць рускіх. Таксама мы не ведаем, будуць гэтыя саюзныя органы рэальнымі ці бутафорыяй накшталт сённяшніх органаў саюзнай дзяржавы. Аднак незалежна ад гэтага нам не абавязкова чакаць, пакуль бяда прыме незваротны характар. Ёсць 3 крокі, якія мы можам зрабіць для ўмацавання нашай незалежнасці тут і зараз. Першае, пачаць актыўна карыстацца беларускай мовай. Наяўнасць у нас сваёй адрознай мовы адразу забівае ўсе прэтэнзіі Расіі на нашу краіну. І калі б усе беларусы размаўлялі па-беларуску, то не стаяла б нават і пытання аб далучэнні. Памятайце, кожны раз, калі вы размаўляеце па-беларуску, вы нагадваеце ўсім навакольным, што мы не рускія, што беларуская мова – гэта не мова з забытых падручнікаў, а жывое слова. Адразу перайсці на беларускую паўсюль і назаўжды можа быць складана, таму пачніце з малага, з выкарыстання беларускай у перапісках з сябрамі, у размовах дома ці з выкарыстання яе ў соцсетках. Другое, прямо зараз пачніце актыўна даводзіць свой пункт гледжання да навакольных. Даводзьце да людзей, што Расія – гэта вайна, тэрор і галеча. Даводзьце, што людзям не відаць расійскіх заробкаў і пенсій, затое яны атрымаюць расійскую карупцыю і кошты, а ў дадатак цынкавыя труны з Украіны і Сірыі. Расказвайце, што Расія – гэта краіна, якая жыве пад санкцыямі, і яе эканамічнае становішча будзе толькі пагаршацца. Расказвайце аб міліцэйскім гвалце і аб чыноўніках-мільярдэрах. Даводзьце, што пасля інтэграцыі давядзецца адмовіцца ад выходных у Вільні і закупаў у Беластоку. Няхай людзі разумеюць, што далучэнне да Расіі – гэта азначае поўнае і беспаваротнае выключэнне нашай краіны з цывілізаванага свету. У апісанні да відэа я пакінуў шмат спасылак па тэме. Калі вы студэнт, раскажыце гэта сваім сябрам па групе, кіньце ў групавыя чаты. Калі вы настаўнік, раскажыце аб гэтым сваім студэнтам ці вучням. Калі вы працуеце на фірме ці на прадпрыемстве, абмяркуйце гэта ў курылках. Расказвайце аб гэтых фактах сваім родным, блізкім, сябрам. Трэцяе, прымайце ўдзел ва ўсіх акцыях у абарону незалежнасці, будь то мітынгі, флэшмобы, шэсці ці нешта іншае. Не так страшна атрымаць штраф ці суткі, як жыць у Расіі, дзе за той жа несанкцыянаваны пікет можна атрымаць некалькі год калоніі. Што будзе далей? І як нам дзейнічаць у выпадку, калі аншлюз усё ж пачнецца, у мяне пакуль няма адназначнага адказу. У нейкі момант актуальнымі могуць быць палітычныя метады барацьбы, у нейкія больш радыкальны супраціў. Мы мусім быць пільныя і дзейнічаць па абстаноўцы. Галоўнае, што вышэй пералічаныя 3 крокі – гэта тое, што кожны з нас можа рабіць ужо зараз, не чакаючы крытычнага моманту. І напрыканцы. Многія могуць запытацца: «Ты ж анархіст, як ты можаш заклікаць да дзяржаўнай незалежнасці?» Сапраўды, я анархіст. І гэта значыць, што я не лічу дзяржаву лепшым спосабам арганізацыі грамадства. А Беларусь хачу бачыць федэрацыяй самакіраваных камун, у якой уся ўлада будзе належаць органам самакіравання, а усе прадпрыемствы тым, хто на іх працуе. Такім чынам, мае погляды на будучыню Беларусі істотна адрозніваюцца ад поглядаў большасці прыхільнікаў незалежнасці. Аднак у той жа самы час я бачу і разумею, што калі сюды прыйдзе Расія, ні мой праект, нічый бы то не было яшчэ не будзе мець ні малейшага шансу. Імперыя знішчыць усё, нашыя правы, нашу будучыню і нас саміх. Аднак тут і зараз мы яшчэ можам адвесці небяспеку. Для гэтага трэба толькі паверыць у свае сілы і пачаць дзейнічаць.
Дзеліцеся гэтым відэа з сябрамі, подписывайтеся на мой канал і памятайце, што праўда на нашым баку. З вами был Микола Дедок, усім добра і критичного мислення. Свобода – вещь слишком дорогая, чтобы попытаться ее достичь дешевой ценой.